Вітаю! І ў гэтым відэа будзе фантастычны тэг. Аўтар гэтага тэга Ева з канала Ева Ліп, і убачыла я гэты тэг на канале Ірыны Imagination. Абодзве гэтыя буктюберкі з Украіны, там тэг на украінскай мове. Я вырашыла, што мне не хочацца перакладаць гэта на англійскую. Мабыць, я потым зраблю субтытры да гэтага відэа, гэта наўрад ці. Таму я буду рабіць гэта на беларускай. Прабачце, калі я буду вымаўляць нешта неправільна, таму што я ніколі не вывучала украінскую. Я разумею украінскую, але я не размаўляю па-украінску. Так, перайдзем да пытанняў тэмы. Першае пытанне. Фантастычныя раманы ці зборнікі фантастыкі? Гэта вельмі цяжкае пытанне. Увогуле я не вельмі люблю серыі, таму што заўсёды ёсць шанец, што серыя стане горшай пад канец, а калі ў цябе ёсць адна закончаная кніга, гэта для мяне лепей, таму што я адразу магу прачытаць і не прачытаць адну кнігу, мне не трэба парыцца над тым, каб чытаць 7 кніг ці 3 кнігі звязаных. Але у мяне ёсць люблёная серыя, але больш, мне здаецца, мне падабаецца маленькі фармат. Што датычыцца зборнікаў фантастыкі, я вельмі люблю зборнікі, але яны вельмі рэдка у нас выдаюцца. Я люблю такія зборнікі, калі там сустракаецца некалькі розных аўтараў, таму што гэта розныя тэмы, розны стыль, гэта вельмі цікава, але гэта цяжка знайсці. Я больш чытаю, напэўна, раманаў, але калі б мне даць файны зборнік, то я адбяру зборнік. Так, другое пытанне. 3 улюблёных пісьменніка фантастыкі. Рэй Брэдбері, Кір Палучоў, Жюль Верн. Мне здаецца, я пра некаторых я дакладна гаворыла ўжо на канале, таму... Чаму толькі 3? Яшчэ Герберт Уэллс... Не, напэўна, замяню Рэя Брэдбері на Герберта Уэллса. Чаму толькі 3? Я читаю такую колькасць фантастыкі, што я не магу выбраць 3. Так, наступнае пытанне. 3 улюблёных кнігі жанру фантастыкі. Зноў, чаму толькі 3? Адна з маіх самых любімых гэта «Машына часу» Герберта Уэллса. Напэўна, абяру таксама «Марсіянскія хронікі» Рэя Брэдбері. 3. Мне так хочацца выбраць серыю, потому што у меня есть серыі, якія я вельмі люблю. Але, напэўна, я абяру «Зорных каралёў» Эдмунда Гамільтона. Гэта ўвогуле дылогія, але мне другая кніга не вельмі падабаецца, таму што я буду гаварыць толькі пра першую. Я нават не памятаю, як называлася другая кніга. Але так, абяру гэтую. Першая кніга была вельмі крута. 4 пытанне. Ваши фантастычныя разочараванні. Ёсць у мяне такое вялікае расчараванне у адным з твораў Герберта Уэллса. Як жа гэта перакласці? Напэўна, «У дні каметы» так і назавецца. Потым, калі я пачала больш чытаць пра творчасць Герберта Уэллса, я ўбачыла, што ў яго больш позніх творах ёсць такія больш утапічныя матывы, і я не люблю утопіі, як высветлілася. І я памятаю, я набыла гэтую менавіта кнігу, калі я была ў Піцеры. Я была вельмі так узрушана яе прачытаць, і яна мне зусім не спадабалася. Я яе дачытала, але мне падаецца, з тых кніг, што я дабаўляла потым на свой профіль у Goodreads, я там зарэгістравалася, мабыць, год таму, але я дабаўляла некалькі больш старых кніг, каб калі мне будуць вылазіць рэкамендацыі, каб яны былі больш пад мой густ неяк зроблены. І мне здаецца, гэта адна з тых кніг, якую я паставила адзін з самых нізкіх рэйтынгаў з таго, што ў мяне ўвогуле дабаўлена ў профілі. Вось.
напэўна, гэта вось маё такое расчараванне самае вялікае. 5-е пытанне: фэнтэзі ці навуковая фантастыка? Увогуле, мне здаецца, што Гаррі Поттер — гэта адзінае фэнтэзі, якое я прачытала за ўсё жыццё. Я не чытала Толкіна, што там ёсць яшчэ Мартін, як там была песня «Льда і пламені», так? Не памятаю, па якой знімаюць «Гульню престолаў». Таксама не чытала, не зацікаўлена. Ну, не цікавіць мне фэнтэзі, таму так, навуковая фантастыка. 6-е пытанне, здаецца, трэба адаптаваць, таму што украінская ці зарубежная фантастыка. Не чытала украінскіх фантастаў увогуле. А наконт беларускай фантастыкі цяжкае пытанне, таму што Ольга Грамыка, яна па нацыянальнасці, здаецца, па нацыянальнасці яна украінка, але яна зараз, наколькі я ведаю, мае беларускае грамадзянства і, здаецца, у Беларусі, піша па-расейску. Чытала яе амаль усю серыю пра касмабіолагаў. Вельмі гэта серыя мне спадабалася. Больш я нават не ведаю ніякіх беларускіх фантастаў. Я ведаю, што ёсць некалькі пісьменнікаў, які пішуць менавіта фэнтэзі, таму што я удзельнічала ў канвентах, і там было так, але аўтараў, і не толькі мастакоў, але пісьменнікаў таксама, і былі розныя пісьменнікі беларускія, былі анонсы нейкіх кніг. Але я так праглядзела, зразумела, што мне нічога не цікавіць, і нават і забылася на імёны ўжо. Не чытала больш нікога. Ёсць у мяне любімыя рускія пісьменнікі, але мне здаецца, больш за ўсё я чытаю зарубежную фантастыку, і зараз асабліва, таму што я вырашыла чытаць трошкі больш на англійскай мове, і так. 7-я улюбленая фантастычная серыя кніг. Чаму толькі адна? Я не магу выбраць адну. Калі гэта перакласці на беларускай, гэта будзе «Стальны пацук». Гэта серыя кніг пра чалавека, які паходзіць з такой маленькай аграрнай планеты, дзе няма нічога цікавага, дзе няма добрага жыцця, і ён хоча быць багатым, хоча жыць добра, і ён паставіў перад сабой такую мэту, каб гэтага дабіцца, і што ён стане самым крутым злачынцам у гісторыі. Гэта ўся серыя, яна пра яго жыццё. Мне вельмі спадабалася, вельмі цікавы галоўны герой. Вельмі так забаўная, гэта больш трошкі гумарыстычная літаратура, не вельмі сур'ёзная, але і так мне вельмі спадабалася. Аўтар Гаррі Гаррысон, таксама у гэтага аўтара ёсць вельмі цікавая трылогія. Здаецца, на перакладзе называецца «Эдем». Ідэя гэтага сусвету апісана ў кнігах. Тое, што было бы, калі б дыназаўры яны не вымерлі, а эвалюцыянавалі ў больш развітую цывілізацыю, тому што калі дыназаўры ўжо існавалі з жывёл іншых, так былі толькі, мабыць, мелкія пацукі, і нават не то, што людзей, нават не было такіх больш вялікіх жывёл, цеплакроўных, не было малпаў, таму калі б засталіся дыназаўры, то чалавек эвалюцыянаваў, мабыць, нават ён бы не развіўся, мабыць, ён бы зрабіў гэта пазней, і вось мы бачым у гэтых серыях у дыназаўрах у них ёсць уже высокоразвітая цывілізацыя з навукай. Гэта навука нам вельмі адрозніваецца ад таго, што мы бачым у нас, і на іх грамадзянства адрозніваецца ад таго, што мы бачым у людзей, людзей таксама з кніг і ў сучасных. І ёсць невялікія плямёны людзей, але яны жывуць у больш такіх паўночных тэрыторыях, але так двигаецца аледзяненне, і людзі вымушаны здвигацца на поўдзень, і яны сутыкаюцца з гэтымі дыназаўрамі. А так атрымліваецца, што
раней на тэрыторыі, дзе жылі людзі, былі дыназаўры, але гэта былі мелкія неразумныя дыназаўры, а наадварот на тэрыторыі, дзе разумныя дыназаўры жылі, на іх тэрыторыі жывёл іншых такіх не было, і чалавека не было. І то бок яны нават не сутыкаліся проста адзін з адным. І вось гэты две цывілізацыі, яны сутыкаюцца, і які з гэтага пачынаецца канфлікт. Мрачнаватыя кнігі, але таксама вельмі мне спадабалася. У Гамільтана ёсць вельмі цікавая трылогія, калі я дакладна памятаю, «Зорны воўк», пра земляніна, якога маленькім яшчэ прывезлі на іншую планету з больш цяжкай гравітацыяй, і яго бацькі гэтага не вытрымалі, яны там на гэтай планеце памёрлі, яны былі місіянеры, а вось ён там застаўся, але планета такая суровая, і выжываюць насельніцтва збольшага тым, што яно грабіць касмічныя караблі іншыя, тому што ресурсаў на планеце амаль ніякіх няма, то бок яны там займацца нічым не могуць, яны проста грабяць іншых. З гэтага так ўсё закручваецца, вельмі таксама мне спадабалася. А з новых серый, які я прачытала, ёсць у мяне тут кніга, называецца у перакладзе «Файлы Феміда». Здаецца, гэта першая кніга была перакладзена на рускую, але цалкам іншая вокладка, таму так і не пазнаеце. Аўтар Сільван Новел, першая кніга называецца «Спячыя гіганты», і ў гэтай серыі кніг сказваецца, як людзі знайшлі часткі велізарнага металічнага робота, і што з гэтага адбылося. Гэта серыя мне так спадабалася, што я нават вырашыла купіць яе у папяровым варыянце, таму што так я знайшла дзесьці ў інтэрнэце, спампавала, прачытала. Я яшчэ не прачытала апошнюю кнігу, але з таго, як мне вельмі спадабаліся першыя дзве, я лічу, што мне вельмі спадабаецца таксама і апошняя. 8 пытанне. У жанру фантастыкі надаецца перавагу кнігі ці фільму? Не ведаю, ёсць некаторыя фільмы, якія мне падабаюцца, і таксама старыя фільмы, але я фільмы не вельмі люблю глядзець увогуле, не вельмі многа гляджу, таму, напэўна, кнігі. Ёсць у мяне некалькі экранізацый, якіх я вельмі не люблю, мне пра гэта ёсць нават аддзельнае відэо параўнанні кніг і экранізацый. Я, напэўна, яго пакіну, дзесьці так абіраю кнігі. Дзед, скільки фантастики ви прочитали в відношенні до загальної кількості, агульної кількості прочитаного минулого року? Зараз я открою Goodreads, тому що я не пам'ятаю. 16 з 26, то больше половины моих книг была фантастика. И менавіта навуковая фантастика, тому що фэнтэзі я не читаю. У тым ліку один комікс з гэтых усіх. Не, 2 комікса. 2 книги коміксаў. И апошняе 10-е пытанне. Часто бывает, что после прочитания одной книги письменника-фантаста берется читать решту его творчести. Ну, так было з Рэем Брэдбері, потому что первая книга, якую я прочитала, были «Марсианские хроники», и после этого я начала больше набывать книг, больше читать. Напевно, з Гербертом Уилсом, але тут тяжко сказати, тому що я прочитала його доволі давно, впершиню, мабуть, так у початковій школі навіть прочитала я «Машину часу». «Война миров» була, і був зборник історій. Тому так я доволі много прочитала як одразу. І почала читати далі. Кіра Булычова вельмі люблю, і я збирала його серію про Алісу, і у своїм таким подростковому возрасте я собрала амаль всю. А гэта вельмі шмат кніг. Так, мне не вельмі падабалася. Ну да, так, не заўсёды, але мяне бывае такое. Вось калі я натыкаюся на зборнікі, то гэта рэдка бывае, што я
цікаўлюсь нейкім канкрэтным аўтарам і працягваю далей капаць і шукаць нейкія яго творы. З адзіночнымі кнігамі больш так бывае. Ну вось гэта ўсё. Паглядзіце тэгі тых людзей, якіх я прыгадала ў пачатку відэа. Дзякуй за прагляд і да пабачэння!